Выглядае нядобра, пасівеў і сур'ёзна схуднеў. Былы палітвязень Аляксей распавёў выданню «Люстэрка» пра стан Віктара Бабарыкі, якога ён бачыў у наваполацкай калоніі. Паводле былога палітзняволенага журналіст Ігар Лосік увесь час знаходзіцца ў штрафным ізалятары, а Анджэй Пачобут ставіцца да ўсяго стаічна. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вамі Вітал Ціўчык, запрашаю на аб'ектыў. Сімулявалі збіццё ракетаў. Лукашенко праінспектаваў супрацьпаветраную абарону. Ён бачыць, што гэтыя дроны украінскія даляталі да Крамля. І да Драздоў можа такі дрон заляцець. Беларускія спартоўцы паедуць на Алімпіяду ў Парыж. Украіна патрабуе адхіліць весляроў ад спаборніцтваў. Трэба, каб усё ж такі голас беларускіх атлетаў ён быў больш гучны. Вялікая субота. Праваслаўныя вернікі рыхтуюцца да Вялікадня. Гасподзь перамог д'ябла, Гасподзь перамог зло. І ён шукае, кліча ўсіх людзей добрай волі на тое, каб мы з'ядналіся. Запуск самалётаў і ракетаў, але пры гэтым і пусканне пылу ў вочы. Маніторынгавы праект «Беларускі гаюн» паведамляе, вайскоўцы 3 месяцы адпрацоўвалі падобныя манеўры, якія напярэдадні паказалі Лукашэнку. Правяранне мелася быць раптоўным, пра што гэта сведчыць, якія можа мець наступствы для самога узурпатара, высвятляў Алесь Яшченко. Проверка прошла. Первый вопрос, который меня волновал, чтобы это было все объективно и честно. Александр Лукашенко праінспектаваў цэнтральны камандны пункт вайскова-паветраных сілаў і войскаў паветранай абароны. Если вы проверку организовали честно, как это положено, это достойно. Інспектор нібыта задаволены. Усе цэлі выкрытыя і з імі справіліся. Ні адна не прайшла міма. Маўляў, штосьці збілі, а штосьці змусілі да пасадкі. Ну, молодцы. Одно только. Если это все вот неожиданно, внезапно и честно. Лукашенко вельмі занепакоены перспектывай таго, што украінцы маглі бы ударыць па цэлях на тэрыторыі Беларусі. Я хацеў праверыць, ці беларускае войска здольнае абараніцца. І я думаю, што ён не давяряе генералам. Але ці такую раптоўную была інспекцыя? Яе нечаканасць выклікае пытанне не толькі ў Лукашэнкі. Маніторынгавы праект вайсковай актыўнасці «Беларускі гаюн» паведамляе, падобныя на ўчорашнія правяранні ладзіліся сёлета 8 лютага, 14 сакавіка, 11, 26 і 30 красавіка. А значыць, рэпетыцыі да прыезду галоўнага інспектара маглі пачацца яшчэ 3 месяцы таму. Мы, канешне, не можам ведаць, ці гэта былі адзін у адзін тыя трэніроўкі, ці можа ўсё ж такі вар'іраваліся нейкія параметры. Але ведаючы вось гэтую схільнасць войска да паказухі, можна меркаваць, што, напэўна, момант рэпетыцыі ў кожным разе быў. Наколькі ж войска Віктара Хрэніна сапраўды падрыхтаванае да імавернай пагрозы ў выглядзе тых жа украінскіх дронаў ці ракетаў «Атакамс». Яны збівалі нейкія там сімуляваныя цэлі, і гэта ім удалося. Ну, канешне, удалося, гэта ж паказуха, гэта павінна ўдасца. Але калі дайдзе справа да рэальнага бою паветранага, то беларускія вайскоўцы хутчэй за ўсё могуць не збіць амерыканскія ракеты «Атакамс», альбо, прынамсі, збіць іх не ўсе. А цяпер пра іншыя вучэнні і пра тое, як прафесіяналізм беларускіх калегаў ацэньваюць расійскія вайскоўцы. Да галоўнага ўпраўлення выведкі Міністэрства абароны Украіны трапіў дакумент, а ў ім справаздача Міністэрства абароны Расіі па выніках вучэнняў з падапечнымі таго ж Віктара Хрэніна. Расійскае 12-е галоўнае ўпраўленне, якое адказвае менавіта за гэтыя сродкі, напісала, што па выніках трэнаванняў з ядравымі імітатарамі для сістэмы «Іскандэр», якія ў невялікай колькасці ёсць у Беларусі, была прызнаная поўная негатовасць Беларусі да эксплуатацыі такога ўзбраення. Лукашэнку ж застаецца толькі спадзявацца, што ўчорашняе правяранне сапраўды не было ашуканствам, бо тут перадусім паўстае пытанне і ягонай уласнай бяспекі. Лукашенко трывожыцца, ён бачыць, што гэтыя дроны украінскія даляталі да Крамля. Дык і да Драздоў можа такі дрон заляцець, калі улезеш у такую вось калатнечу. Так што ягоная трывога зразумелая, але ж ён, па-першае, сам
звязаўся з крамлём, падпаў у такую страшэнную залежнасць. Па-другое, дадае аналітык, Лукашенко сам разумее ўзровень паказухі ў войску, што дасталася беларускай арміі ў спадчыну ад Савецкага Саюзу. У меня одна только настороженность, чтобы это было честно. Алесь Яшченко, Белсат. 83 дні да летняй алімпіяды. Беларускія спартоўцы маюць 20 ліцэнзіяў для ўдзелу ў гульнях выключна ў нейтральным статусе. Колькі менавіта з іх адправяцца ў Парыж і на якую колькасць медалёў могуць разлічваць? Ян Федарович. Нацыянальны алімпійскі камітэт Украіны заклікае адхіліць нашых весляроў ад кваліфікацыйных спаборніцтваў да ўдзелу ў алімпіядзе, а таксама забараняе ўласным спартоўцам любыя кантакты з беларусамі або расейцамі падчас гульняў. Каб эта сітуацыя змянялася, трэба, каб усё ж такі голас беларускіх атлетаў ён быў больш гучны. Што тычыцца антываеннай пазіцыі, што тычыцца, будзем так казаць, прадэмакратычнай пазіцыі. Натуральна, тады і будзе змяняцца стаўленне як бы і суседзяў, і стаўленне Украінай, і стаўленне еўрапейскіх прадстаўнікоў у адносінах да Беларусі ўвогуле і да беларускіх спартоўцаў у прыватнасці. Все. Між тым, беларусы ўжо дакладна паедуць на алімпіяду ў Парыж. Днямі ім гэта дазволіў Лукашенко. Это дело спортсмена. Но если уж ты отобрался и едешь туда в нейтральном статусе, набей им морду. Покажи, что ты настоящий белорус. Беларусы выступяць у Парыжы ў нейтральным статусе без сцяга і гімну, а таксама толькі ў індывідуальных відах спорту. У Расіі дасюль вагаюцца, ці варта ехаць на такіх умовах. Няма такога вось узроўня гэтай ўсё-такі антызаходняй шызы, накіраванасці, які ёсць в Расіі. І больш за тое, напрыклад, мы бачым, што нават калі беларускія спартоўцы выступаюць в нейтральным статусе, то Лукашенко неяк умудряецца паспрабаваць гэта выкарыстаць на сваю прапагандысцкую карысць. Аднак на гульні выправіцца рэкордна малая колькасць айчынных атлетаў. Проста цяпер беларусы маюць 20 алімпійскіх ліцэнзіяў. Лік можа крыху падрасці, але ў любым выпадку спартоўцаў будзе не больш за 28. Гэта ліміт з боку міжнароднага алімпійскага камітэту. Імаверна, Беларусь чакае самая няўдалая ў медальным плане алімпіяда. Калі дапусціць тых, хто ёсць зараз, лічу, што можа быць адна-две медалі, якіх і будзе. Можа па барацьбе атрымаецца забараць медаль. Ну, ці батуціст. Калі паедзе, там, можа, у батуці будуць. Яшчэ адная важная умова ўдзелу ў алімпіядзе – непадтрыманне вайны. Зрэшты, яе актыўнага асуджэння таксама не патрабуюць. Вольныя беларускія спартоўцы, якія выступілі супраць вайны і суўдзелу рэжыму Лукашэнкі ў ёй, на алімпіядзе не выступяць. Выключэнне складаюць тыя, хто прыняў грамадзянства іншай краіны. Дзеючых атлетаў, да, якія маглі бы адабрацца на алімпійскія гульні, іх было, ў прынцыпе, не так уж і шмат. Вось. І некалькі з гэтых атлетаў яны прадстаўляюць якраз такі лёгкую атлетыку. Справа ў тым, што якраз такі пазіцыя міжнароднай федэрацыі лёгкай атлетыкі, яна вельмі прынцыповая. Гэта тычыцца ўвогуле недопуска усіх атлетаў, якія маюць беларускае грамадзянства. Там без выключэння ўвогуле. Канчатковы спіс удзельнікаў гульняў ад Беларусі стане вядомы напярэдадні алімпіяды. Яна пройдзе ў сталіцы Францыі з 26 ліпеня да 11 жніўня. Ян Федарович, Белсат. Прынамсі 9 чалавек параненыя, у тым ліку 74-гадовая пенсіянерка. Такі вынік расійскага абстрэлу Харкаўскага і Адэскага раёнаў. У Харкаве гарыць прадпрыемства ў індустрыяльным раёне. Агрэсары ўдарылі па цывільнай інфраструктуры, заявіў кіраўнік Харкаўскай абласной вайсковай адміністрацыі Олег Сынегубаў. Яшчэ ўначы Харкаў і ваколіцы атакавалі расійскія дроны, а ўдзень расійскае войска зноў нанесла паветраныя ўдары. Гэтак званыя сілавікі ўчынілі карніцкі рэйд у Лідзе. Затрымалі працаўнікоў лакафарбы, лідскага малочна-кансервавага камбінату і некалькіх прыватных фірмаў. Інфармацыю заўважыла выданне «Медыязона». Затрыманых беларусаў абвінавачваюць у, цытата, распаўсюдзе экстрэмісцкіх матэрыялаў, грамадзянаў змясцілі ў ізалятар. Прапагандысты сцвярджаюць, што арыштаваных прымусяць збіраць камяні на палях Лідчыны. А ў Менску затрымалі мужчыну за нібыта пратэставую музыку ў аўтамабілі ў 2020 годзе, а таксама за выкрыкванне лозунгаў і фатаграфаванне з пратэставую сімволікай на паўмарафоне ў Маскве. Паводле медыязоны затрыманага завуць Іван Савіцкі.
Чарговая прапаганда таталітарызму сярод моладзі. У Гомлі школьнікаў адправілі на прагляд чарговай стужкі Беларусьфільму на тэму Другой сусветнай вайны. Час вярнуцца. Адметна, што на сеанс у гомельскі кінатэатр «Мір» падлеткаў суправаджалі людзі ў форме НКВД. Яны імітуюць такую дзейнасць, нібы гэта сапраўды вартая ўвагі, всех хочуць паглядзець гэты фільм, все хочуць яго абмеркаваць, ён такі вялікі, ён такі цудоўна зроблены, але насамрэч гэта, канешне, не так. Большасць людзей пра гэта не ведае, асабліва тых, хто не сочыць за дзяржаўнымі СМІ, а нават тых, хто і сочыць. Чарговы раз глядзець фільм пра партызанаў, прабачце, ўжо немагчыма гэта ўсё трываць. Паводле выдання «Флагшток», прызначаны Лукашэнкам міністр культуры Анатоль Маркевіч даслаў просьбу ў гомельскі аблвыканкам напоўніць залы кінатэатраў, улічваючы, цытата, «вялікае значэнне фільму ў ідэалагічнай і выхаваўчай працы з насельніцтвам». Як паказала выданне «Флагшток», у кінатэатры, куды завозяць школьнікаў, павесілі сімволіку НКВД. Травень будзе шчодры на выходнае і цёплае надвор'е, якое спрыяе адпачынку на прыродзе. Аднак у ценю дрэваў і на зялёным лузе можа хавацца небяспека кляшчы. Руслан Ігнатовіч раскажа, як абараніць сябе ад падступных крывасмокаў. Колькасць кляшоў у Беларусі хутка дасягне свайго піку, а гэта значыць, што адпраўляцца на прыроду апранутымі так, як я цяпер, нельга. Да адпачынку трэба падрыхтавацца, і дапаможа мне ў гэтым музыка і вандроўнік Алесь Дзянісаў. Алесь, прывітанне. Што не так, распавядзі з маёй вопраткай? З твоей вопраткай, калі казаць пра лета, з тобой ўсё ў парядку, таму што зараз спякота, і ясна, што ты лёгка апрануты. Але калі, напрыклад, ты ідзеш у лес, то ўсё ж такі гэта трэба ўлічваць, у тым сэнсе, што трэба апранаць такое адзенне, каб, скажам так, клещам было цяжэй за цябе зачапіцца і залезці, там, не ведаю, такія месцы, дзе яны любяць хавацца. То бок першае гэта куртка. Куртка, так. І тут пажадана, каб абавязкова была абаронена галава, то бок нейкі капюшон. Давай зразу я пранем. Пранай, конечно. Далей, тут мы бачым, што... Куртку трэба застягнуць, так? Пажадана, конечно. Тут, конечно, важно, каб у нас былі манжеты, тут, каб яны не маглі залезці туды, то бок тут, конечно же, хочется вот так вот, каб яно плотнее тут стояло, тут то же самое. І тут трэба і капюшон апрані. Алесь Дзянісаў звяртае ўвагу, што пажадана, каб адзенне было светлае. Абавязковы атрыбут для абароны ад кляшчоў – гумовыя боты. Варта не забываць і пра выкарыстанне рэпелентаў. Гэта такое рэчыва, якое, скажем, непрыемнае для любой жамяры, для любых насекомых. Таму тут, напрыклад, пішуць, што это ад камралей, ад кляшчей, ад мошак і так далей. Яе можна наносіць на цела, на скуру, і яны значна менш могуць справакаваць нейкую алергію, чым, напрыклад, самыя моцныя, так званыя акарыцыды. Акарыцыды – гэта моцныя хімічныя прэпараты для барацьбы з кляшчамі. Яны могуць змяшчаць серу, хлор і фосфар, а таксама дабаўкі з антыбіётыкамі. Тут нават напісана, што наносіць толькі на адзенне. Толькі на адзенне, таму што гэта сапраўды шкоднае рэчыва для нас, для скуры, для слізістай, то бок для вачэй і так далей, і можа выклікаць вельмі моцную алергію. Але і такія моцныя сродкі не абараняюць чалавека на 100%. Клеш усё адно можа прысмактацца да цела. У гэтым выпадку трэба тэрмінова выдаліць паразіта. Месца ўкусу апрацаваць ёдам або спіртам. Нельга выкарыстоўваць алей і тлустыя крэмы. Кантакт з кляшчом можа быць не толькі непрыемным, але і небяспечным. Штогод у Беларусі фіксуюць каля 2000 выпадкаў клешавога барэліёзу і больш за 200 клешчавага энцефаліту. Захворванні могуць праяўляцца ад стану ліхаманкі да цяжкіх паражэнняў нервовай і сэрцава-судзіннай сістэмы або нават паралюшу.
Якщо ви кліщ зняли до 24 годин, Калі вы знялі кляшча да 24 гадзінаў, а вы ведаеце, што раніцаю гулялі ў парку, а учора былі на асфальце цэлы дзень, то хутчэй за ўсё вы ў парку кляшча і знайшлі. І вы прыйшлі дадому, знайшлі яго ў той жа дзень і выдалілі. У гэтай сітуацыі не трэба прымаць лекаў ці, напрыклад, ісці да доктара. А вось калі з'явіцца пляма чырвонага колеру, тады трэба звяртацца да доктара. Ён прызначыць прэпараты для лекавання барэліёзу. У нашай краіне выкарыстоўваецца толькі адзін з метадаў змяншэння колькасці кляшчоў. Гэта рэгулярныя пакосы травы. У Вільнюсе праводзіліся даследаванні, у рэзультаце якіх высветлілася, што пакосы травы не зніжаюць колькасць клешчэй. На нескошаных шматтраўных газонах ствараецца большая біяразнастайнасць. Гэта тэрыторыя прываблівае больш відаў птушак, больш відаў іншых насякомых, у тым ліку і натуральных ворагаў клешчэй. Пасля шпацеру ў лесе ці парку ўсё адзенне трэба закінуць у пральную машыну. Ну і потым папрасіць сваю там жонку ці мужа, каб яны там аглядзелі, ну прабачце, нават інтымныя месцы, таму што яны вельмі любяць вот пад пахам туды залезаць, там цёпла, там вельмі такая тонкая скура і вельмі лёгка там класна сядзець і піць вашу кровушку. Штогод у Беларусі рэгіструюць каля 30 000 асобаў, якіх укусіў клеш. Будьце уважлівымі і не хварэйце. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Вернікі, якія прытрымліваюцца юліянскага календара, адзначаюць Вялікую суботу і рыхтуюцца да Вялікадня, найважнейшага хрысціянскага свята ўваскрашэння Ісуса Хрыста. Падрабязней пра прыгатаванне ў нашым наступным сюжэце. Вось у нас ёсць тваражок, тлусты такі, хорошы, каб трымаў форму, смятанка ёсць. Ёсць вось такія сушаныя смакотачкі, гэта курага і разынкі. Заўтра ў праваслаўных хрысціянаў Вялікдзень. Традыцыйна ў чысты чацвер да свята пякуць велікодную булку. Журналістка Ірына Новік надумала прыгатаваць больш здаровы яе варыянт. У беларускай традыцыі ёсць альтэрнатыва – тварожныя паскі. Вось такая густая маса атрымалася. Усе кампаненты, апроч цукру і смятаны, перамешваюцца, гатовую масу складаюць у формачкі і прыціскаюць гнётам. У нас у вёсцы так нават булкі называлі пасхамі, але насамрэч пасха гэта вось такая тварожная страва. Пасля вымання з формы паскі паліваюцца крэмам са смятаны, узбітай з цукрам, і ўпрыгожваюцца. Літаральна у любой гаспадыні атрымаецца яе прыгатаваць. Тут не будзе такога, што не ўдалося нешта, бо усе прадукты смачныя, ніякай тэрмаапрацоўкі не патрабуецца. Вялікаднем заканчваецца самы працяглы пост у годзе, падчас якога вернікі прытрымліваюцца абмежаванняў у ежы ды забавах і намагаюцца пераасэнсаваць сваё духоўнае жыццё. Сёння ж у праваслаўных святынях праходзяць службы, падчас якіх згадваюць пахаванне Хрыста. Таксама ў цэрквах асвячаюць ежу. Наша бабуля заўсёды клала ў кошык пару скібачак хлеба. От шчыра кажу. Пасха пасхай, булка булкай, а хлеб павінен быць. І нават калі мы там уже казалі, што это там не круто, не па-багатаму, бабуля так маўчала, і потым у кошык клала пару скібачак хлеба. Абавязкова трэба пакласці ў пасхальны кошык кілбаску. Бо кшталту ж усе пасціліся, усе ж галодныя, і разгавецца трэба, таму кілбаску. Абавязковымі складнікамі велікоднага кошыку былі таксама соль і фарбаваныя яйкі. Найчасцей фарбуюць у чырвоны колер, як сімвал уваскрэслага Хрыста і новага жыцця. Калі я была дзіцём, падлеткам, то ўвогуле ж гэта ж савецкі час быў, і не дужа можна было тую пасху адзначаць. То там на ўсяночную на якую-небудзь не хадзілі, і дзяцей не пускалі, бо ў школе сварыліся за гэта. У нас то ўвогуле дзядуля хадзіў, клаў у кішэню там пару гэтых яек свянцоных, там някую яшчэ ежу, і вось ехаў на ровары да царквы, а потым ужо дома ўся сям'я збіралася за стол. Позна ўвечары пасля асвячэння велікоднай ежы і споведзі ў царкве пачнецца ўсяночная літургія. А поўначы ладзяць хросную хаду вакол царквы. У гэты момант пустая царква сімвалізуе пусты гроб Хрыста. Пасля абвесцяць уваскрэсенне Хрыста і пачнецца святкаванне. Вернікі адзначаюць, для кожнага гэтае свята мае сваё значэнне, але ўсім яно дае надзею. Гэта свята новага жыцця, новага пачатку. І калі надыходзіць Пасха, надыходзіць новая надзея. Связь с моей семьей, с моими семейными традициями, с моими корнями. И вот эта вся пасхальная суета
Это такие очень важные для меня лично вещи. То есть я себя чувствую частью чего-то большего. Згодна з афіцыйнымі звесткамі, каля 80% беларускіх вернікаў праваслаўныя. Сёння шмат хто вымушаны сустракаць Вялікдзень за мяжою, удалечыні ад дому і родных. Господь перамог д'ябла, Господь перамог зло. І ён шукае, кліча ўсіх людзей добрай волі на тое, каб мы з'ядналіся і разам з Господам, з Богам, які ёсць абсалютнае дабро і абсалютная любоў, узяліся і перамаглі вось тое зло, якое зараз спрабуе панаваць. Рыхтуюцца да Вялікадня і сілавікі. Міністэрства ўнутраных справаў анансавала ўзмоцнены кантроль і прапускны рэжым у месцах масавага збору, каля святыняў, а таксама ў аб'ектах транспарту. Ва ўзмоцненым рэжыме будзе працаваць і дзяржаўная аўтаінспекцыя. Ірына Дарафейчук, Белсат. Віншую праваслаўных вернікаў з блізкім Вялікаднем, зычу добра сустрэць свята Хрыстовага ўваскрасення. З вамі быў Вітаўт Ціўчык, зычу ўсім добрага вечара.